Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе? Хутка стане вядома. Знаёмімся. Добрый день. Вас вітаюць студэнты факультэта гісторыі і міжкультурных камунікацый Гомельскага дзяржаўнага універсітэту імя Францыска Скарыны, Артём, Станіслаў, Павел, яшчэ адзін Павел і я, Віталь. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску кацёнак, па-беларуску падбярыце антонім да слова «купіць». Колькі літар у беларускім алфавіце? У якім годзе было абвешчана ўтварэнне БССР? Якая старажытная беларуская мера даўжыні большая, пядзя або цаля? Які горад у Беларусі з'яўляецца першым па колькасці насельніцтва? Назавіце 3-й зімні месяц. Прозвішча беларускага паэта Броўка, а імя? Амяла – гэта расліна ці птушка? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Богданович ці Купала напісаў верш «Зорка Венера». Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Прывітанне, мяне зовут Станіслаў, я набраў большую колькасць балаў, я выбіраю катэгорыю гісторыя і буду гуляць 3-м. Добрый день, меня зовут Павел. Я сегодня занял 2-е место, тому я выбираю категорию «Культура» и буду гулять 2-м. Вітаю, мяне зовут Павел, мне засталася катэгорыя мова, я гуляю 1-м. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Павел, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Павел, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Добрый день.
Скажите, калі ласка, што галоўнае для студэнта падчас гадоў навучання? Мне падаецца, што для кожнага студэнта галоўнае гэта ўзаемадзеянне з іншымі студэнтамі, як падчас навучання, так і за яго межамі, а таксама, канешне, ўзаемадзеянне з выкладчыкамі, перайманне іх ведаў і вопыта. Павел, скажите, а ці застаецца у вас вольны час, проста для вольнага жыцця? Канешне, ён застаецца, хаця яго зараз значна менш, чым было на першым курсе. І выкарыстаць яго часцей за ўсё хочацца, каб сустрэцца з сябрамі, пашпацыраваць з імі, альбо проста адпачыць, пачытаўшы кніжку, альбо паглядзеўшы любімы фільм. Дзякуй. У вас катэгорыя мова. І першае пытанне. Падумайце і адкажыце, які з варыянтаў напісання дзеяслова загаднага ладу з'яўляецца правільным? Агледзьцеся, без мяккага знака. Агледзьцеся, таксама без мяккага знака, але ўжо з'яўляецца дз. І агледзьцеся з дз і мяккім знакам. Мне падаецца, што правільным адказам будзе варыянт В. Агледзьцеся з ДЗ і мяккім знакам. А чаму? Дакладна сказаць не магу, але такое адчуванне, што, напэўна, менавіта гэты варыянт адказа будзе правільны. І вы хочаце, каб я прыняла менавіта гэты адказ і больш разважаць не будзеце? Так. Я прымаю ваш адказ. Дзеяслоў загаднага ладу. Суфіксы «те» і «ся» дадаюцца да папярэдняй часткі. А папярэдняя частка якая? Агледзь. У ёй ёсць мяккі знак. Вы правільна адказалі. Дзякуй. Малайчына, Павел. Другое пытанне. У якім з прапанаваных слоў націск падае не на першы склад? Павел, словы гэтыя я прамаўляць не буду. Вы самі глядзіце, самі прамаўляйце, вызначайце. Пакуль вы не скажаце, што прымайце адказ, я не буду гэта залічваць. Калі ласка, ваше разважанне. У першым слове націск, на мой погляд, падае на першы склад, кішка, знахар на другі склад і мезенец на першы, як мне падаецца. І таму у сувязі з гэтым я бы абраў варыянт адказа Б, знахар. Я б сказала, што гэтыя словы не так часта мы ўжываем у паўсядзённым жыцці. І тым не менш вы кажаце, што знахар, не знахар. Знахар, мне падаецца. І мезенец, а не мезенец. Мезенец. А чаму менавіта такія варыянты? Падаецца, што ў гэты выпадак спрацавала ўжо аўдыапамяць, бо мне падаецца, што адзін з выкладчыкаў на факультэце прамаўляў слова знахар менавіта з націскам на другі склад. Я прымаю ваш адказ. Павел, і сапраўды, у слове «кішка» націск падае на першы склад. На першы склад падае націск і ў слове «мезенец». Знахар на другі склад. Вы правильно адказалі. Малайчына. Трэцяе пытанне. Паглядзім, як справіцеся вы з ім. Што трэба пазычыць у сабакі, каб атрымаўся фразеалагізм са значэннем «вельмі сорамна»? Вочы, грошы ці хвост? Мне падаецца, што пазычыць у сабакі грошы. Мне падаецца гэта таму, што маецца, мабыць, на ўвазе, што ў сабакі грашоў быць не можа, і зычыць у іх гэта неяк вельмі сорамна. А у вочы хвост у сабакі наўрад ці можна пазычыць. Таму, напэўна, я бы выбраў варыянт адказа Б, грошы. Вы сказалі грошы, а можа вы памяняеце? А можа, дарэчы, дапамогу сяброў вашых, не? Мне падаецца, што гэта можна будзе зрабіць крышку пазней, а зараз я супынюся на сваім варыянце адказа Б, грошы. Дзякуй, Павел. Грошы, кажаце вы, варыянт Б, і я яго прымаю. Хоць ты у сабакі вочы пазыч. Кажуць у народзе, калі камусьці непрыемна ад сораму. Вы неправільна адказалі, Павел. Так. Не ўсё ж правільныя адказы даваць, Павел. Гэта, скажам так, толькі умацуе ваше імкненне да перамогі. Згодны? Так. Наступнае пытанне, 4. Колькі гукаў змяшчае слова «ад'язджаю»?
И варианты. 9, 8 и 7. Ну, ось на кшталт собі можу сказати, що у фонетики я не вельми моцны. Тому я можу тільки предполагати, але мені падаецца, што ось якраз зараз прыйшоў час выкарыстаць дапамогу маёй каманды. Дарагія сябры, прашу вашай дапамогі ў адказе на пытанне, колькі гукаў змяшчае слова «ад'язджаю». Павел, усе ваши сябры гавораць, што ў слове «ад'язджаю» 8 гукаў. Вы кажаце, што 7, але ёсць яшчэ і варыянт 9. Я даверуся сваім сябрам і Так. пагаджуся з імі, выбраўшы варыянт адказа 8. 8 гукаў, кажа Павел. Вы скажыце, гэтае слово з апострафам. Апостраф мы лічым, гэта гук? Ён з'яўляецца гукам ці не? Магчыма, не. Сапраўды, ён не з'яўляецца гукам. Ну, а цяпер будзем лічыць. А, першая. Д. А вось наступная літара Я. Яна стаіць пасля апострафа. Й, А, З. Так? Дж. Гэта спалучэнне дзвюх літар і адзін гук. А. Вось ужо 7. І Ю. Але літара Ю пасля якой стаіць? А. А вось калі пасля галоснай, то наступная галосная, яны абазначаюць два гукі. Ад'язджаю. Іх 9. Павел, вось аднаго гука не далічылі. Вы неправільна адказалі. Цяжкавата было, але цяпер мы ведаем, што ў слове «ад'язджаю» 9 гукаў. І ідзем далей. 5-е пытанне. Як правільна па-беларуску назваць маладую істоту слана? І 3 варыянты. Слонік, сланя ці сланяня? Мне падаецца, што правільна будзе сланя, бо часцей за ўсё я слышу такія варыянты, як, напрыклад, кот, кацяня, Так. птушка, птушаня. І таму мне падаецца, што менавіта сланя будзе правільным адказам. Але ж, глядзіце, слова «сланяня» таксама на «я» заканчваецца. Сланя і сланяня. Слонік вы адкідаеце. Слонік адкідаем адразу. А вось паміж сланя і сланяня. Вагаецеся. Так. Мне падаецца, што в такім выпадку ўсё ж такі больш правільны будзе варыянт адказа сланя. Сланя. Так. Слон і сланя. Не слон і сланяня. Сланя. Прымаць адказ? Так. Павел. Ну, добра. Я прымаю ваш адказ. І гэта неправільны адказ. А ведаеце чаму? Чаму? Словы, якія абазначаюць назву маладых істот, заканчваюцца на «я» ці «ё». Гэта канчатак. Аснова дадзенага назоўніка заканчваецца на «н». І слова, яно ўтвараецца пры дапамозе суфікса. Без суфікса нельга. Разумееце? Так. І суфікс «ян». І атрымліваецца Сланяня. Павел. Галаву попелам не пасыпаем і ідзем далей. 6-е пытанне. Якое слова з прапанаваных не з'яўляецца назвай кветкі? Канюшына, амялушка ці лотаць? Канюшына гэта, калі ў перакладзе на рускую мову, клевер, Так, гэта расліна. які, мне падаецца, ўсё ж Кветка. з'яўляецца кветкай. Угу. А вось, што датычыцца амялушкі і лотаць, мне падаецца, што з іх кветкай хутчэй за ўсё будзе амялушка. А лотаць? Лотаць, мне падаецца, гэта больш, мабыць, нейкая сельскагаспадарчая расліна, якая не з'яўляецца кветкай. Мабыць, лотаць гэта лотас, калі ў перакладзе. на Лотас? рускую. Ну, няхай застанецца амялушка. А, Що ж? памянялі свой адказ, так, на амялушку. Добра падумалі? Думаю, да. Я прымаю ваш адказ. Канюшына
І лотаць гэта кветкі, а мялушка гэта птушка. Правильно, Павел, малайчына. Цудоўна, я вас віншую. Павел, няпростыя заданні былі, і вы малайчына, вы набралі 30 балаў. Але 30 малавата, каб прэтэндаваць на перамогу ў гэтай праграме. Таму я проста раю вам пайсці ва-банк і ўзяць дадатковае пытанне, якое варыянтаў адказаў не мае, аднак яно адносіцца да катэгорыі гісторыя, а гэта вам вельмі блізка. Ваш адказ? Ну, з прычын таго, што я люблю рызыкаваць, я пагаджуся і пастаўлю усе балы. Цудоўна. Вы ідзеце ва-банк, 30 балаў на кон і атрымлівайце, калі ласка, пытанне. У якім горадзе быў заснаваны першы ў Беларусі універсітэт? Напэўна, адказ будзе Мінск, у якім быў заснаваны першы беларускі дзяржаўны універсітэт. Ну, напэўна, я выберу варыянт адказа Мінск. Вы малайчына, я віншую вас. У вас 60 балаў. Першым у Беларусі быў заснаваны Беларускі дзяржаўны універсітэт у Мінску. Вы малайчына. Вялікі дзякуй. Павел, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Добрый дзень. Скажыце, калі ласка, вось яно ваша студэнцкае жыццё і вось яна вучоба. Кола вашых навуковых інтарэсаў ужо вызначылася на другім курсе? Так, на другім курсе у мяне ўжо вызначылася кола маіх навуковых інтарэсаў. Я займаюся канфесійнай гісторыяй. Я разрабатываю тэму гісторыі беларускага праваслаўя з 1990 года да нашых дзён. Той перыяд, калі пасля савецкага часу у нас адраджалася праваслаўная царква і будаваліся храмы, манастыры. Вось гэты вось перыяд царкоўнага праваслаўнага адраджэння ў Беларусі я вывучаю зараз. Добра. Павел, ну што, катэгорыя культура? Да. Гуляем. Так. Ну, першае пытанне не пра архітэктуру. Давайце паслухаем і паглядзім. Ой, Нёма, мой бацька наш Нёман, як сонца, як дзень дарагі. Дадзенае выкананне было запісана ў 1955 годзе і належыць Мікалаю Ворвулеву. А пытанне такое. Вядомая песня «Ой, бацька мой Нёман» многімі ўспрымаецца як народная. І ўсё ж у яе ёсць аўтары. Назавіце кампазітара песні. Варыянты. Уладзімір Алоўнікаў, Восіп Казлоўскі ці Нестар Сакалоўскі. Насамрэч, з гэтых трох прозвішч мне вядома толькі адно. Так. Сакалоўскі. І я на 100% лічу, што знаю, ведаю, што гэта кампазітар. А вось такія прозвішчы, як Алоўнікаў і Казлоўскі, насамрэч яны мне невядомы. Усе прапанаваныя прозвішчы – гэта прозвішчы беларускіх кампазітараў. Усё ж такі мне варыянт В блізкі. Ну, можна рызыкнуць. Усё ж такі варыянт В Сакалоўскі. Нестар Сакалоўскі. Да. Я прымаю ваш адказ, Павел. Тэкст гэтай песні напісаў таленавіты беларускі паэт Анатоль Астрейка. Але ў пытанні трэба згадаць кампазітара. Збіральнік народнай музыкі і аўтар музыкі дзяржаўнага гімна БССР Нестар Сакалоўскі, аўтар песні «Ой, бацька мой Нёман». Малайчына, Павел, я вас віншую. Наступнае пытанне. Звярніце ўвагу на фотаздымак. У якім архітэктурным стылі пабудаваны гэты помнік архітэктуры? І вось вам культавае збудаванне. Варыянты: псеўдарускі стыль, неаготыка ці раманскі. На фотаздымку вельмі знакаміты наш беларускі касцёл у вёсцы Гервяты на Гродзеншчыне. Ён пабудаваны ў 19 стагоддзі ў стылі неаготыка.
Мы бачым узвышанасць гэтай пабудовы, гэтага касцёла, лёгкасць, багацце архітэктурных элементаў. Да. Раманскі стыль, ён такі больш строгі, а псеўдарускі стыль – гэта стыль, у якім будаваліся праваслаўныя храмы, касцёлы ў ім не будаваліся. Таму правільны адказ будзе Б, неаготыка. Павел, я прымаю ваш адказ. І мне няма чаго казаць, бо гэта правільны адказ, малайчына. Ну, тут проста патрапілі ў кола вашых навуковых інтарэсаў. Наступнае пытанне. Нямногія ведаюць, што стваральнік літаратурнага героя Хаттабыча Лазар Лагін родам з Беларусі. А з якога горада? Брэст, Магілёў ці Віцебск? Цікавае пытанне і вельмі складанае. Дык можа сябры? Да, наверное, мы звярнемся да маіх сяброў у студыі. Я б адразу чамусьці адкінуў Брэст. Таму што Лазар – гэта такое імя больш праваслаўнае, усходняе. Інтуітыўна я б, мабыць, адказаў Магілёў. Зразумела. Але ўсё ж такі лепш звярнуцца за дапамогай да маіх сяброў. Сябры, патрэбна ваша дапамога. Павел, бачыце, як адзінадушна адказваюць вашы сябры? Гавораць, што гэта Віцебск. Ну, я думаю, што ім можна даверыцца і таксама адкажу варыянт В – Віцебск. Я прымаю адказ. Псеўданім пісьменніка Лагін з'явіўся ад зліяння першага слова «імя» і прозвішча Гінзбург. Ла-Гін. Зразумелі? А вось у якім жа горадзе нарадзіўся Лазар Лагін? Вы адказалі у Віцебску. Правільна адказалі. Малайчына. Вялікі дзякуй маім сябрам за дапамогу. Цудоўна, ідзем далей. Пад якім псеўданімам пісаў і стаў вядомым пісьменнікам Самуіл Плаўнік? Янка Маур, Змітрок Бядуля ці Цішка Гартны? Змітрок Бядуля, як я ведаю, гэта сапраўднае імя. Таму паміж варыянтамі А і В Янка Маур альбо Цішка Гартны. Такое пытанне з зорачкай для мяне. Зразумела. Усё ж такі адкажу варыянт В. В? Да. Цішка Гартны. Да. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Самуіл Плаўнік напісаў шмат розных аповесцей і апавяданняў. І гэтага пісьменніка вы ведаеце як Змітрака Бядулю. Павел, вы памыліліся. На жаль, але ж такое бывае. Такое сапраўды бывае. І мы ідзем далей. Пятае пытанне. У глыбокай старажытнасці продкі беларусаў былі язычнікамі. Якому з язычніцкіх багоў яны маліліся аб урадлівасці зямлі і асабістым каханні? Вялесу, Перуну ці Ярыле? Ну, Пярун – гэта бог маланкі і грому. Так. Таму яго мы адразу адкідаем. Вялес, наколькі я ведаю, гэта бог сельскай гаспадаркі. Так. Ярыла, вось я не памятаю. Ну, ўсё ж такі, наверное, Ярыла. Прымаць адказ? Прымайце. Дзякуй. Пярун быў не проста увасабленнем грознай прыроднай стыхіі. Ён з'яўляўся апекуном князя і яго дружыны. І ён не мог быць богам урадлівасці зямлі, асабістага кахання. Вы правільна вызначылі. Застаюцца Вялес і Ярыла. Паміж імі вы выбралі Ярылу. І правільна зрабілі. Малайчына. І яшчэ адно пытанне паэтычнае. Акалічны народ гуслі знаў гусляра.
Песня «Дума за сэрца хапала». Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Якуб Колас, Янка Купала, Максім Танк. Я лічу, што гэта не Максім Танк. Гэта альбо Якуб Колас, альбо Янка Купала. І зноў выбар паміж дзвюма. Не ведаю чаму, але ў мяне чамусь Купала, ён больш асацыюецца з вершаванымі творамі. Ну вось у гэтым пытанні чамусь унутраны голас мне падказвае адказаць адказ А. Якуб Колас. Я прымаю ваш адказ. Гэты урывак з паэмы «Курган». А паэму «Курган» напісаў Янка Купала. Вы неправільна адказалі, Павел. На жаль. На жаль. Ну, я бачу, што вы крыху засумавалі, калі зразумелі, што неправільна адказалі на апошняе пытанне, але тым не менш вы назапасілі 40 балаў. Гэта цудоўны вынік. І у вас ёсць магчымасць працягваць гульню. Я прапаную вам одно пытанне з катэгорыі «Мова» без варыянтаў адказаў. Калі адказваеце на яго, дабаўляеце тую суму, якую зараз паставіце на кон. Ну, насамрэч, я не рызыковы чалавек, але ўсё ж такі давайце паспрабуем. Давайте. Ставім усе балы. Ага, Усе сумы. ва-банк. Павел, увага. Перакладзіце на беларускую мову словазлучэнне «женіцца на Ольге». А жаніцца на Вользе. Тут Альбо вы і- жаніцца з Вольгай. Магчыма, жаніцца з Вольгай. Ваш адказ. Жаніцца з Вольгай. Малайчына. Дякую. Павел, у вас 80 балаў. Я вас віншую. Дякую. Вашу руку, малайчына. Чакаем яшчэ аднаго гульца. Станіслаў, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Добрый день. Вы гуляеце пасля таго, як згулялі 2 Паўлы. Прэтэндуеце на перамогу. Чаго я вам і жадаю. Вялікі дзякуй. Раскажыце мне, адкуль вы родам? Я ураджэнец аграгарадка Насовічы, это на Добрушчыне. Вось там моя малая радзіма. Дзякуй. Ну а цяпер гульня. Станіслаў, першае пытанне. Паглядзіце, калі ласка, на фотаздымак. Як называецца плацёжны сродак і адзінка вагі Вялікага княства Літоўскага перыяду 12-14 стагоддзяў? Гэта фунт, гэта грыўна ці грош? Цікавае пытанне. Давайте паспрабуем паразважаць. Што тычыцца фунта, то ён якся для мяне не асацыюецца з Вялікім княствам, тым больш гэта перыяды. Аднак грыўна і грош гэта тое знаёмае. Ну ўсё ж такі я скланяюся да таго, каб абраць грыўну. Бо грош, на маю думку, гэта адзінка была пазней трошкі. Вось, а ў гэты час хутчэй за ўсё грыўна. Дзякуй. Сапраўды, Станіслаў, гэта не фунт на фотаздымку. Тут мы бачым літоўскую грыўну, якая выкарыстоўвалася як плацёжны сродак і адзінка вагі. А, дарэчы, рубель – гэта вось адна адсечаная частка грыўны. Дзякуй вам за ваш адказ, малайчына. Першыя 10 балаў у вашу скарбоначку. Як у Беларусі у 14-19 стагоддзях называўся прамежкавы паміж горадам і вёскай тып паселішча? Мястэчка, сяло ці фальварак? Што тычыцца фальварку, то фальварак гэта паселішча, якое было накіравана на продаж
зерне, якое трэба было вырасціць. Сяло гэта такая супольнасць ад вяскоўцаў. Вось. А мястэчка гэта і паміж горадам і вёскай тып паселішча. І нагадаю трошкі, на Сойчы мы тоже былі мястэчкам, поэтому варыянт адказу мястэчка. Гэта былі мястэчкі, невялікія гарадкі, жыхары якіх удала спалучалі заняткі гараджан і сялян. Правільна адказалі Малайчына Станіслаў. Станіслаў, наступнае пытанне. У Беларусі у часы Вялікага княства Літоўскага рознічным гандлем займаліся дробныя гандляры. Як іх яшчэ называлі? Прасолы, госці ці партачы? Таксама цікавае пытанне. Што тычыцца партачоў, то гэта людзі, якія займаліся рамяслом, але не ўваходзілі ў цэх, і яны гандлем не займаліся. Што тычыцца госцей, то, наколькі я памятаю, але магу, конечно, памыляцца, госці займаліся міжнароднай таргоўляй, гандлем. Астаецца адзін варыянт адказу, гэта прасолы. Прасолы. Я прымаю ваш адказ, Станіслаў. Гандляроў, якія займаліся оптавай скупкай тавараў у гарадскім наваколлі з мэтай іх перапродажу у розніцу, называлі не партачамі. Гэта і не госці, гэта прасолы, Малайчына. Дякую. Цудоўна. Ідзем далей. А вось цяпер пытанне з гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. Беларускія гарады Жлобін і Рагачоў падчас Вялікай Айчыннай вайны былі вызвалены двойчы. А калі менавіта? Варыянты. У 43-м і 44-м гадах, у 42-м і 43-м гадах і у 41-м і 44-м гадах. Першы раз яны былі вызвалены ў 41-м годзе, контрнаступ быў. Вось. А потым уже яны былі вызвалены падчас усеагульнага вызвалення Беларусі, вось у 44-м годзе. Поэтому мой варыянт адказу у 1941 і 1944. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Жыхары гарадоў сапраўды двойчы адзначаюць дзень вызвалення. Гэта ліпень 41-га і люты чэрвень 44-го года. Дзякуй, Станіслаў. Гэта правільны адказ. І у нас засталіся толькі два пытанні. У якім беларускім горадзе насельніцтва упершыню прыняло хрысціянства? У Навагрудку, у Тураве ці ў Полацку? Вось гэтае пытанне тычыцца адкрыцця першых епархій на тэрыторыі Беларусі. Якраз гэта было ў Полацкі і ў Тураве. Але ж тут трэба не зблытаць. Адна з іх была адкрыта ў 992 годзе, а другая, калі не памыляюся, ў 1005. Так, але ж у вас ёсць сябры. Магчыма, вы захочаце ім адрасаваць гэтае пытанне і папрасіць дапамогі. Можна і сяброў, мабыць, паспрабаваць папытаць. Даражэнькія мае сябры, дапамажыце мне адказаць на гэтае пытанне. Што мы атрымалі? Атрымалі адказ Полацк. Упэўнены ў гэтым вашы сябры. Усе чацвёра. Што будзем рабіць, Станіслаў? Полацк. Варыянт адказу мой Полацк. Я прымаю ваш адказ. Гэта адбылося у 992 годзе. Падчас праўлення князя Ізяслава Уладзіміравіча у Полацку была створана першая на беларускіх землях епархія. Вы адказалі правільна. Дзякую камандзе. Станіслаў, засталося адно пытанне. Над кім войска Вялікага княства Літоўскага
здабыло бліскучую перамогу ў бітве пад Кірхгольмам? Над татарамі, над шведамі ці над немцамі? Гэта пытанне вельмі такое. Трэба узгадаць, падчас якой вайны гэта было. Тады будзе варыянт адказу. Але адразу хочу сказаць, што татары не. Адкідаеце варыянт татары. Альбо шведы, альбо немцы. Хутчэй за ўсё, гэта былі шведы. Вось дзіўныя вы людзі, гісторыкі. Якія такія асаблівасці вашай памяці прысутнічаюць, што вы можаце у такой колькасці запамінаць даты? Нейкія асацыяцыі ўстанаўліваеце, сувязі? У некаторых выпадках асацыяцыі, канешне, прысутнічаюць, але не заўсёды. Даты ж не вельмі добра з чым-то асацыіраваць, але ж некаторыя можна. Шведы ці немцы, казалі вы, і кажаце, што ўсё ж такі Шведы. шведы. Я прымаю ваш адказ. Войска Вялікага княства Літоўскага разграміла утрая большую армію шведаў. Вы правильно адказалі, малайчына Станіслаў, і сума вашых балаў максімальная. У вас 60 балаў. Гэта цудоўны вынік. Але, Станіслаў, гэтага не хапае, каб перамагчы ў праграме. Ідзем ва-банк. Ідзяце ва-банк. Цудоўна. І атрымліваеце пытанне. Ці верыце вы, што фразеалагізмы «араць дарогі» і «плесці кашалі» з'яўляюцца сінонімамі? Араць дарогі гэта ў мяне асацыіруецца з чым-то цяжкім. Такая цяжкая праца, вы думаеце? Так. Так. А плесці кашалі? Плесці кашалі таксама цяжка. Няхай будзе да. Вы гаворыце так. І гэта правільны адказ, малайчына, сапраўды. Выразы «араць дарогі» і «плесці кашалі» абазначаюць гаварыць абы што, выдумляць. Гэта сінонімы. Вы адказалі правільна. У вас 120 балаў, і я вас віншую з перамогай. Дзякуй, вялікі. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну, а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Станіславу. Станіслав, я віншую вас, валодайце. Дзякуй вялікі. Гэта быў цікавы вопыт праверыць свае веды ў экстрэмальных тэлевізійных абставінах. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак у адукацыі, назапасіць веды. Народны досвед раіць: стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.